Дранікі могуць стаць спадчынай ЮНЕСКА. Расказваем, што вядома. Міністэрства культуры Беларусі плануе да канца сакавіка 26 года накіраваць заяўку ў ЮНЕСКА на ўключэнне традыцыі прыгатавання страў з цёртай бульбы. І ў яе ўваходзіць некалькі вядомых страў беларускай кухні: дранікі, бульбяныя бліны і бульбяная бабка. У 2022 годзе прыгатаванне страў з цёртай бульбы ўключылі ў дзяржаўны спіс гісторыка-культурных каштоўнасцей Беларусі. Падчас даследаванняў зафіксавалі больш за 370 назбітаў гэтай кулінарнай традыцыі з 73 раёнаў краіны, а таксама каля 235 рэцэптаў з цёртай бульбы. Важна адзначыць, што ў спіс нематэрыяльнай культурнай каштоўнасці ЮНЕСКА ўключаюць не асобныя стравы, а культурныя практыкі, звязаныя з іх прыгатаваннем. Каб патрапіць у гэты спіс, дзяржава рыхтуе спецыяльнае намінацыйнае дасье. Дасье ўключае апісанне элементаў спадчыны, яго гісторыю і значэнне, інфармацыю пра супольнасць назбітаў, тлумачэнне таго, як традыцыя перадаецца паміж пакаленнямі, меры па яе захаванні, а таксама пацверджанне падтрымкі з боку саміх назбітаў. Пасля падачы дакументы разглядаюць эксперты ЮНЕСКА. Затым іх абмяркоўвае міжурадавы камітэт па ахове нематэрыяльнай культурнай спадчыны. Менавіта ён прымае канчатковае рашэнне уключыць элемент у міжнародны спіс альбо адправіць заяўку на дапрацоўку. У спісе нематэрыяльнай культурнай каштоўнасці ЮНЕСКА каля 50 кулінарных традыцый з розных краінаў свету. Сярод самых вядомых мастацтва неапалітанскіх піцаёлаў, Італія, французская гастранамічная трапеза, традыцыі прыгатавання і ўжывання кускусу ў краінах Паўночнай Афрыкі, міжземнаморская дыета і культура турэцкай кавы. Напрыклад, у 2017 годзе ў спіс нематэрыяльнай культурнай каштоўнасці ЮНЕСКА ўключылі мастацтва неапалітанскіх піцаёлаў. Спадчына лічыцца не сама піца, а традыцыі яе прыгатавання і майстэрства піцаёлаў, людзей, якія працуюць з цестам і выпякаюць піцу ў драўлянай печы. У спісах нематэрыяльнай культурнай спадчыны ЮНЕСКА сёння прадстаўлены 7 элементаў з Беларусі: калядныя цары, буцлаўскі фэст, юраўскі карагод, культура ляснога борніцтва, традыцыйнае саломапляценне Беларусі, мастацтва выцінанкі і неглебская тэкстыльная традыцыя. А якую беларускую традыцыю вы б дадалі ў спіс ЮНЕСКА? Пішыце ў каментарах!